Лабараторная работа нумар 2. Вымярэнне паскарэння пры роўнапаскораным руху цела. Абсталяванне. Штатыў з лапкай, металічны жолаб, стальны шарык, цыліндрычны ўпор, секундамер, рулетка. У штатыве пад невялікім вуглом да гарызонту умацаваны жолаб. У канцы жолаба кладзём цыліндрычны ўпор. Адпускаем шарык з верхняга пункта жолаба. З дапамогай секундамера вызначаем час ад пачатку руху да моманту сутыкнення шарыка з упорам. Паўтараем дослед яшчэ 4 разы. Знайдзіце сярэдняе значэнне часу руху шарыка. Вымяраем даўжыню жолаба ад пачатку руху да цыліндрычнага ўпора. Паўтараем дослед яшчэ 4 разы. Знайдзіце сярэдняе значэнне даўжыні жолаба. Вылічыце сярэдняе значэнне паскарэння шарыка. Вылічыце значэнні абсалютнай і адноснай хібнасцей прамых вымярэнняў часу руху шарыка і даўжыні жолаба. Запішыце вынікі прамых вымярэнняў даўжыні і часу ў інтэрвальнай форме. Чаму роўны модуль перамяшчэння пры дадзеным руху шарыка? Як накіраваны вектар перамяшчэння? Ці будуць роўныя сярэднія скорасці шарыка пры яго руху на першай і другой палавінах шляху? Чаму?